Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Мы распачынаем наш эфірны дзень са студыі Еўрарада, як звычайна абмяркоўваем падзею ў Беларусі і за яе межамі. Трошку у незвыклы дзень тыдня, бо звычайна мы сустракаемся раз на 2 тыдні па аўторках, ну але сітуацыя складваецца часам розная, не супадзенне магчымасцяў і пажаданняў, таму вітайце сёння у гэты дзень экспертку ў галіне рэлігіі, тэалагіню, а таксама экспертку ў галіне палітыкі і абароны правоў. Карацей кажучы, Наталья Васильевич, там можна много чаго рознага яшчэ чытаць, але я думаю, што наши пастаянныя гледачы ўжо добра ведаюць нашу рэгулярную экспертку Наталью Васильевич, так што прывітанне, Наталья. Вітаю, Зміцер, і все гледачы, слухачы Еўрарадыо. Ну што ж, мы накідалі шмат цікавых тэмаў звязаных і не звязаных з рознымі рэлігійнымі, але і не толькі рэлігійнымі, але і жыццёвымі, сацыяльнымі і палітычнымі пытаннямі. І давайте ўсё ж таки пачнем з нашай любімай тэмы. Это Свято-Елисеевский монастыр, які ў Елисаветинский, да, выбачаюся, які ў чарговы раз адзначыўся, ну, сваёй, так бы мовіць, вёрткасцю і уменнем знаходзіць розныя шляхі да дасягнення мэтаў. А мэта зарабіць грошай. І прычым зарабіць грошай але давайте, может быть, вы, Наталья, і раскажете, чым адметная вось гэтая навіна про гэтых жанчынаў монахінь з гэтага монастыра чарговую, якую мы хотели зараз абмеркаваць. Так, ну, на мінулых тыднях заўважылі гандаль, які праводзіў манастыр у Польшчы, і пры гэтым ніякіх пазнакаў таго, што гэта стэнд Свята-Елізаветинскага манастыра не было. Гэта значыць, што працуе наша праграма па спыненні Свята-Елізаветинскага манастыра ў заходняй Еўропе, у заходніх краінах, дзе яны збіраюць грошы, і яны разумеюць ужо, што сам бренд Свято-Елізаветинскі манастыр стаў таксічны, ён стаў звязаны, па праву звязаны з дапамогай расійскай арміі, падтрымкі расійскіх наратываў розных, і таму для того, каб зарабляць грошы, патрэбна хавацца, і трэба партызаніць, ужо прыхоўваючы вось гэтую сваю ідэнтычнасць. І тым не менш, журналісты Белсата гэтым разам яны вельмі актыўныя у тым, каб выкрываць дзейнасць Свято-Елізаветинскага манастыра ў Польшчы, знайшлі то, што гэта Свято-Елізаветинскі манастыр, ну, там пазнакі ёсць на таварах, дзе выраблены гэтыя тавары, вось, і такім чынам атрымалася высветліць, што ўсё ж такі гэта сёстры Свято-Елізаветинскага манастыра. А таксама, што зрабілі журналісты Белсата, яны звязаліся з арганізатарамі, яны пагаварылі з людзьмі, з пакупнікамі гэтага кірмаша, і тлумачачы ім, што манастыр падтрымлівае расійскую агрэсію супраць Украіны і ідэалагічна, і нават матэрыяльна, і што гэтыя грошы сабраны могуць пайсці таксама на падтрымку расійскай арміі. І, як бачым, гэта зрабіла вялікае ўражанне і на арганізатараў, і на пакупнікоў, і гэта паказвае, што ёсць шанец таго, што у выніку нарэшце ў нейкі час спыніцца гэты незаконны гандаль таварамі, і да Свято-Елізаветинскага манастыра будуць выкарыстаны нейкія, ну, калі не юрыдычныя, то хаця б маральныя санкцыі з боку заходніх цэркваў і грамадстваў. Наталья, але ўвогуле, як гэта працуе? Вот скажите, ўсё ж таки арганізатары у Европе, на захадзе, у заходніх краінах, якія адкрыта падтрымліваюць Украіну у вайне супраць расійскіх акупантаў. І яны што, увогуле нейкім чынам не правяраюць, хто да іх звяртаецца аб удзеле ў іх вот такіх кірмашах. Увогуле у іх няма нейкай такой, ну, я не ведаю, нейкай фільтра з нагоды таго, што гэта ўвогуле нейкія ж прадстаўнікі хай сабе і канфесій, але адтуль, з Расіі, з Беларусі, якія падтрымалі, якія, ну, краіны, якія у тым ці іншым ступені, але ўдзельнічаюць у вайне. Вот як гэта працуе?
Ну і гэта есть розныя шляхі. Па-першае, сапраўды ёсць і на захадзе людзі, якія падтрымліваюць Расею у вайне з Украінай і падзяляюць цалкам наратывы расійскай прапаганды, і таму яны як бы прытуляюць у сабе сваіх, так сказаць, ідэалагічных сяброў, супрацоўнікаў. Вось гэта адзін выпадак. Другі выпадак гэта падманутыя людзі, якім расказваюць зусім іншыя гісторыі пра тое, як цяжка Беларусі, як цяжка у акупацыі расійскай, што мы дапамагаем украінскім уцекачам, мы дапамагаем бедным дзецям, састарэлым, людзям у складанай жыццёвай сітуацыі ў Беларусі. І гэта адзіны спосаб, таму што сацыяльная сістэма вельмі часта, дарэчы, мы сутыкаліся з тым, што Свята-Елізаветинскі манастыр крытыкуе на захадзе беларускую дзяржаву і сістэму сацыяльнай абароны, кажучы, што бачыце, столькі людзей па-за гэтай сістэмай знаходзяцца, што ёсць і санкцыі, і што людзі пацярпелі ад гвалту, і таму мы, як манастыр, маючы магчымасць, як рэлігійная арганізацыя, спрабуем таксама дапамагаць гэтым людзям. І ёсць тыя, хто верыць у гэта і сапраўды лічыць, што патрэбна падтрымаць вось гэтыя так званыя сацыяльныя праекты Свята-Елізаветинскага манастыра, нягледзячы на тое, што гэты манастыр з Беларусі. Нават можа і гледзячы на гэта, але не ўлічваючы вось гэтага бэкграунда ідэалагічнага, таму што не ўсюды. Яны ж таксама, калі стаіць мэта зарабіць грошы, ёсць розныя наратывы для розных мэтавых групаў. Вось таму Свята-Елізаветинскі манастыр не вельмі актыўна піярыць сваю прарасійскую такую праваенную дзейнасць на захадзе. Вось. І трэці шлях гэта тое, што людзі самі хочуць зарабіць грошай. Яны просто прадаюць месцы на сваіх кірмашах. Это таксама могуць быць нейкія камерцыйныя мерапрыемствы. Яны просто ім заплацілі за вось гэты стэнд, да, пэўную суму грошай. Ім усё роўна грошы не пахнуць, а усіх наступстваў, якія могуць быць пасля, так, яны гэтыя рызыкі не пралічваюць і не разумеюць, што можа адбывацца. Але мы бачым, што вялікіх пратэстаў ні з боку украінскай дыяспары, ні з боку беларускай дыяспары як бы няма. Таму як бы арганізатары таксама бачаць, ну там прыйдуць там пару чалавек, штосьці скажуць, выкажуць незадаволенасць, но ў цэлым яно не гэтыя негатыўныя наступствы, рэпутацыйныя наступствы, яны не перавышаюць той выгады фінансавай, якая атрымліваецца ў выніку таго, што манастыр гандлюе на пэўным месцы. Вось тры як бы матывацыі гэтых заходніх арганізатараў падобных мерапрыемстваў. З гэтай нагоды у мяне два удакладнення, два пытання. Адно такое меркантыльнае, а што на гэтым сапраўды так многа можна зарабіць? Ну, я не ведаю, колькі там, ну, сапраўды месцы такія каштуюць досыць шмат. Яны там, арганізатары, як бы просто, ну, патрэбна ўнёсак нейкі рабіць за удзел у мерапрыемствах. Это ж розныя бываюць. Бываюць дабрачынныя мерапрыемствы, бываюць просто такія гарадскія нейкія кірмашы, і там вельмі вялікая плынь праходзіць пакупнікоў. Могуць быць десяткі тысяч чалавек, то есть сотні тысяч чалавек на вялікіх кірмашах. Вось, і безумоўна вельмі вялікі, то есть людзі купляюць, асабліва калі гэта перад святамі, людзі купляюць розныя нейкія вырабы, і манастыр зарабляе, і зарабляе таксама за гэты кошт і арганізацыя гэтых выставаў альбо кірмашоў. Ну да, в прынцыпе, колькі б тое не было, але як кажуць, 20 евро ёсць 20 евро. Там как бы асабліва углядацца ў іх не будзеш, ну калі не ставіш перад сабой такой мэты. Але на пачатку, Наталья, вы сказали про тое, что вот манастыр не афішаваў, что гэта ён, что гэта яго прадукцыя. То есть так вот сапраўды можна, то есть вот стаіць нейкі чалавек, нешта прадае, ну умоўныя там нейкія свечкі ці абразы ці яшчэ што, там ці можа быть вырабы нейкія такія с духоўным кантэкстам, але не пазначана, что гэта тут прадстаўлена прадукцыя там Свята-Елізаветинскага манастыра, умоўна кажучы, так? Можна так?
Ну, бачыце, у іх ёсць у свята-лізаветнскага манастыра ёсць розныя такія сатэлітныя арганізацыі у замежжы зарэгістраваныя. У Польшчы ёсць арганізацыя галерэя Святой Елізаветы, у Гайнаўцы і склад, там яны захоўваюць свае тавары для того, каб далей развозіць іх па Еўропе. І там жа як бы ёсць зарэгістраваная арганізацыя, якая можа фактычна ад імя свята-лізаветнскага манастыра, як польская арганізацыя, афармляць удзел у гэтых выставах. Тое самае ёсць у Нямецчыне. У Нямецчыне ёсць арганізацыя, якая называецца сябры Святой Елізаветы, манастыра Святой Елізаветы, і яны таксама могуць праз гэтыя рахункі праводзіць нейкія фінансавыя аперацыі і таксама падавацца на удзел у мерапрыемствах. Ёсць таксама сведчанні, што ў Великабрытаніі Стив Лейсі, такі сябра, былы сябра свята-лізаветнскага манастыра, дапамагаў некалі ствараць нейкі там дабрачынны фонд для таго, каб дзейнічаць на тэрыторыі Великабрытаніі. Таксама трэба адзначыць, што ў самім свята-лізаветнскім манастыры ёсць людзі з грамадзянствам Польшчы альбо з грамадзянствам Германіі. Так, гэтыя людзі, яны выступаюць як грамадзяне сваіх краін, яны выступаюць заснавальнікамі вось гэтых замежных арганізацый, і адпаведна такім чынам цэлая сетка арганізацый дзейнічае. Ну і другое, то есть атрымліваецца, калі гэта не так вот не написано вялікімі літарамі, там свята Елізаветінскі манастыр, калі ну нават калі дзесьці там написано, а людзі можа быць не ў тэме не ведаюць, ну то есть с аднаго боку, з другого боку, калі інфармацыі няма, то асабліва ну как бы і няма падставаў у мясцовых дыаспар пратэставаць супраць гэтага. То есть трэба менавіта інфармацыя можа падштурхнуць дыаспары, ну калі яны там ёсць і калі яны актыўныя ў тых месцах, дзе такія кірмашы ладзяцца, нейкім чынам спыніць гэтае дзеянне. Так, ну і бачыце, это ж кірмашы гэта іх там сотні па ўсёй Еўропе праходзяць перад святамі, просто нейкія дабрачынныя мерапрыемствы. Просто за ўсім усачыць немагчыма, таму безумоўна спыняць дзейнасць там у адным толькі манастыры там ці у адным толькі кірмашы, гэта як ведаеце страляць з гарматы па вераб'ях, таму што заўсёды можна знайсці іншае месца, дзе цябе просто дыяспара не запеленгуе. І толькі выпадкова многі так натыкаюцца на стэнды свята-лізаветнскага манастыра, но беларускае дэмакратычнае вока ўжо спрактыкаванае. Я думаю, што і беларусы з дыяспары, і журналісты, яны адразу бачаць і пазнаюць сцёр свята-лізаветнскага манастыра, нават калі на іх гэта не напісана. Таму што іх гэта напісана на твары, вот, і ёсць такі візуальны вобраз ужо, і, безумоўна, многія прымаюць рашэнне дзейнічаць і пратэставаць супраць свята-лізаветнскага манастыра. Вось. Таму я думаю, што тут тое, што адбылося ў Францыі, напрыклад, у Францыі, наколькі нам вядома, дзейнасць свята-лізаветнскага манастыра была як бы абмежаваная на цэнтральным узроўні канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Францыі, і яны разаслалі ва ўсе ніжэй стаячыя арганізацыі такі дысклеймер пра тое, што не пажадана супрацоўнічаць з гэтым манастыром, і просяць усе царкоўныя каталіцкія арганізацыі такую супрацу спыніць. Вось, мне здаецца, для нас, для беларусаў, каталіцкія, пратэстанцкія, праваслаўныя па ўсім свеце, гэта таксама з'яўляецца, мы з імі дрэнна працуем, да? Мы не бачым, што яны могуць вельмі шмат зрабіць для Беларусі, для того, каб парадак дня беларускі трымаўся на высокім узроўні у адпаведных краінах. У нас як бы трошки няма такога разумення, наколькі у грамадзянскай супольнасці у Еўропе нават вялікую і значную ролю выконваюць рэлігійныя арганізацыі. Таму гэта адзін з такіх накірункаў дзейнасці, які пакуль у беларусаў, паколькі беларусы, дэмакратычны рух не асабліва калісьці і з беларускімі рэлігійнымі арганізацыямі працаваў, шукаў агульную мову, умеў размаўляць і
Мне здаецца, што гэта проста паказвае нам сёння тое, што рэлігія яна выконвае вельмі важную ролю і ў грамадзянскім жыцці, і ў палітычным, і ў грамадскім жыцці, і ў палітычным жыцці. Вось это не толькі дабрачыннасць, але гэта і наратывы нейкія, да, і нейкая падтрымка тых ці іншых ідэяў. Таму я думаю, што варта ў гэты накірунак глядзець і ім займацца. Ну тут сапраўды варта глядзець, варта займацца, і тут можна сапраўды нешта змяніць, нечага дамагчыся, нешта там спыніць намаганнямі і дыаспары, і беларусаў, і мясцовых таксама жыхароў, грамадзянаў. Але да іншай сітуацыі, да якой таксама, як это не дзіўна, нейкі спрут просто, не манастыр, а спрут. Свято-Елисаветинский монастыр правёў, арганізаваў у Гродно сямейны фестываль «Радость». І на гэты сямейны фестываль чамусьці быў запрошаны расійскі анхімандрыт. Як ён там называецца, вы лепей ведаеце, бо я тут магу памыліцца. І там таксама мясцовы, прасці Господі, прапагандысцкі архімандрыт ад прапаганды Талай і іншае. Вот чым адметная была гэта мерапрыемства і на што б вы там звярнулі ўвагу? Ну, я ўвогуле хочу сказаць, што Свято-Елизаветинский монастыр праводзіць у шмат якіх гарадах. Это Гродно, Брест, у Брэсце таксама быў падобны фестываль, і вельмі часта вязе туды у якасці спікераў розных прапагандыстаў, прапагандыстак, такіх бардаў, які спяваюць пра вольны Донбас, альбо людзей, які здымаюць фільмы пра мальчыкаў у трусіках. Да, мальчиков с распятых хлопчыкаў, так, і вельмі паспяхова гэтай дзейнасцю займаецца, паспяхова для сябе, таму што людзі прыходзяць, людзі слухаюць, вось, і можа нехта верыць у тыя прапагандысцкія ідэі, якія прасоўваюцца праз вось гэты фестывалі. Могуць ведаць як тэлевізор. Людзі кажуць, што я даўно не гляжу, это не людзі кажуць, это я кажу, што я даўно не гляжу тэлевізор, але я чула ад людзей, што просто ўключаны тэлевізор, ён нават калі не слухаеш вось гэтую там расійскую прапаганду, усё роўна на нейкім узроўні падсвядомым яна адбіваецца, таму што там заўсёды шмат агрэсіі, вельмі шмат вот нейкага такога вайбу, скажем так, таму што это нават не ідэі, вось гэтая падтрымка вайны, она не на ўзроўні нейкіх рацыянальных антикаштоўнасных ідэяў адбываецца, она адбываецца на такім эмацыйна ўзроўні вайбу. Вось, і тое самае з манастыром. Ты прыходзіш, ты хочаш купіць там нейкі тавар для падарункаў, альбо там мёд, альбо там нейкія гарбаты вытворчасці Свято-Елизаветинского монастыра, і пры гэтым ты чуеш трансляцыю вось там песен пра Донбас, і гэта неяк на цябе ўплывае на тваю свядомасць. Ну, я так разумею, что такая пропаганда добра оплачивается. Невядома там з якога это бюджета, с РПЦ, с саюзнай дзяржавы ці яшчэ што. І гэта зразумела. Кідаюць шмат грошай на пропаганду, расійская там все эта машина. Але вот было сказано, людзі прыходзяць. І што, людзі самі сапраўды вот так вот, я гляжу там на здымкі ёсць, не шмат, але ёсць там поўная зала людей. То есть людям цікава послухаць бардаўскія песні про свободны Донбас, мальчикаў у трусиках і прапагандыстаў Талая, ад Талая урок мужества атрымаць. Ну, бачыце, ёсць катэгорыя людзей, якія любяць просто пахадзіць па мерапрыемствах, якім там можа няма чаго рабіць, няма чаго цікавага іншага у жыцці. Ну, як бы ёсць такія заўсегдаты мерапрыемстваў, так? І мне здаецца, што як бы вялікі горад, одну залю, все-таки заля невялікая, яе можна запоўніць. Больш непакоіць, канешне, што людзі едуць на поп
канцэрты, так, мы паглядзіце, колькі у Ліда, гэта адзін з лепшых гарадоў Беларусі, адзін з такіх самых беларускіх, прабеларускіх, прадэмакратычных гарадоў, вось, і там правялі канцэрт, не памятаю, Бузова, да, такая ёсць, ці хто там, вот, і на яе сабраліся людзі з усёй Беларусі ехалі. Ну, то бок, уплыў Свято-Елизаветинскага манастыра ўсё ж такі пакуль далёкі ад поп-выканаўцаў расійскіх, таму яны працуюць у пэўным сектары, сваім сектары, і мы можам пабачыць, што людзей насамрэч не так шмат. Мы калі паглядзіце вот фотаздымкі таксама з мерапрыемства, якія праводзяцца ў Менску, у Свято-Елизаветинскім манастыры, у залі іх цэнтра Каўчэг, таксама з выступамі бардаў і гэтак далей. Гэта як бы вельмі вузкая такая праслойка грамадства, гэта увесь час прыкладна адны і тыя ж людзі, і нават па колькасці у гледачоў гэты канцэрты не дасягаюць там 20% супрацоўнікаў самога Свято-Елизаветинскага манастыра. Таму, ну, я думаю, што уплыў таксама не трэба перабольшваць, але вот як такая пункт гравітацыі, я б сказала, да, такі вот як бы маленькая такая чорная дзірка, якая, ну, не звышмасіўная, але невялічкая, якая вакол сябе стварае такое поле гравітацыі, яны ўсё ж таки з'яўляюцца, і яны менавіта вот эта сінгулярнасць, цэнтр гэтай чорнай дзіркі, якая распаўсюджвае вось гэтыя наратывы. Але мы бачым, што дробныя, ну, калі там летаць на дельтаплане, да, на нізкім узроўні, можна нават себе там не запеленгуюць усе гэтыя сістэмы супрацьпаветранай абароны, вось, і таму гэта таксама дзейнасць досыць разбуральная, і разбуральная ў першую чаргу для праваслаўнай супольнасці ў Беларусі. Відавочна, што гэта такая, ну, калі уже не абвінавачваць агулам усю праваслаўную царкву, але вот, скажем, на прыкладзе вот гэтага манастыра канкрэтна прасоўваюцца расійскія, прарасійскія, рускамірскія наратывы, і фактычна працуе гэта, ну, як пятая колона расійская тут конкретная у Беларусі, і якой как бы даюць зялёную дарогу і магчымасць працаваць і распаўсюджваць гэтыя наратывы, з якімі яны прыходзяць. Ну, я думаю, што беларускі рэжым, ён дае гэтае зялёнае святло Свято-Елизаветинскаму манастыру, нягледзячы на тое, што значная частка наратываў, якія Свято-Елизаветинскі манастыр прасоўвае, патэнцыйна небяспечныя для самога рэжыму. Таму што, ну, рэжым Лукашэнкі, ён спрабуе нейкім чынам балансаваць паміж рознымі наратывамі, дыскурсамі, так не цалкам аддаецца на расійскую прапаганду, спрабуе ўсё ж такі захоўваць хоць нейкую сваю аўтаномію для того, каб не страціць уласнага, ну, не стаць канчаткова вось, не страціць канчаткова сваю суб'ектнасць, вось, і але паколькі ў 2020 годзе, калі вы памятаеце, увесь народ выходзіў за дэмакратыю, за перамены ў Беларусі, якія былі акцыі па сотні тысяч чалавек. І калі памятаеце, на кантрасце была невялічкая акцыя такіх дзіўных людзей, кубкі людзей, якая выходзіла, таксама па Менску хадзіла, ну, там чалавек 100-150. І гэтая акцыя была арганізавана менавіта Свято-Елизаветинскім манастыром, і уся Беларусь была супраць рэжыма, і толькі Свято-Елизаветинскі манастыр стаяў у падтрымку дзеючай улады. І ўсё ж такі рэжым разумее, што вось гэта такія падтрымка, ну, даволі значная менавіта ў гэтым коле людзей сфармавалася, нейкім сэнсе дзячыць, не разумеючы, можа, часам, што для сябе ж стварае
вялікія рызыкі і што калі ўсё задушана, уся грамадзянская супольнасць задушана у Беларусі, то манастыр ён становіцца такім цэнтрам пэўнай грамадзянскай супольнасці таксама, да, таму што там людзі яны як бы не таму што ім Лукашенко грошы дае, а яны сапраўды вераць у нейкі у свой такі ілюзорны свет і на падставе гэтага дзейнічаць. Таму это можна лічыць таксама грамадзянскай супольнасці, няхай яна збудаваная на тэорыях змовы, на нейкіх экстравагантных і дзіўных ідэях, але для рэжыма гэта ўсё ж таки небяспечны канкурент можа быць. Все ж таки не кожная арганізацыя яднае больш за 1000 чалавек, так, яны пабачылі небяспеку царкве Новае жыццё, адной з таких вялікіх супольнасцяў у Беларусі, пакуль не бачаць небяспеку, прычым это не просто людзі, гэта ж яшчэ і грошы. Вы не уяўляеце, напэўна, я думаю, што рэжым нават не уяўляе, якія фінансавыя сродкі стаяць за Свята-Елізаветинскім манастыром, якія, які-небудзь трайпл, мне здаецца, нават не параўнаецца, альбо там завод халадзільнікаў. Можа, з Белазам хіба што параўнаецца Свята-Елізаветинскі манастыр па сваім аб'ёме вытворчасці, прынясення нейкіх грошай у Беларусь. Але гэта ўсё не абкладаецца падаткамі, это ўсё хаваецца ад падатковых органаў, это ўсё знаходзіцца ў шэрай зоне. І вы памятаеце, што калі Лукашенко перайшоў да улады ў 94 годзе, адна з першых ягоных таких акцый гэта было разабрацца з апазіцыяй, як бы знішчыць апазіцыйных лідараў, але таксама праходзіў працэс закручвання гаек у крымінальным свеце, так, таму што крымінальны свет быў такой альтэрнатывай уладзе і рэжыму, таму што інакш у гэтым шэрай зоне, у Італіі, напрыклад, мафія, яна вельмі істотны палітычны ўплыў мае, дзякуючы таму, што мае вельмі шмат грошай, вельмі шмат такіх людзей, якія да яе прыналежаць. І па сутнасці на сённяшні момант, мне здаецца, рэжым проста праглядзеў, што у Беларусі ёсць такая арганізацыя, якая можа патэнцыйна быць альтэрнатывай дзяржаўнай уладзе. І давайте, может быть, да, я хочу скарыстацца невялічкай паузай, каб заклікаць усіх, для каго гэта бяспечна, тому что гэта не сакрэт, прызнана экстрэмісцкімі матэрыяламі, экстрэмісцкімі каналы, як хрысціянская візія не вайне, так і асабліва тэлеграм-канал Наталья з 2 Л. Але калі гэта бяспечна, заходзьце, подписывайтеся і чытайце. І не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады, ставьте свои подобайки, расширвайте, і задавайте свае пытанні. Я б хацеў яшчэ звярнуць увагу на такі момант. Русский мир. Был митрополит Вениамин у Смоленску, дзе праходзіла, это нейкі аксюмарон, з аднаго боку краіна вядзе акупацыйную вайну, з другога боку яны праводзяць форум по защите традыцыйных ценностей. Так вось, делегация беларускіх, прости господи, интеллектуалаў на чале з Вениамином і там игуменне Гаврыіла, два з галоўных інтэлектуала, і далей там яшчэ шэраг, бралі ўдзел у гэтым мерапрыемстве. І вось што гэта за мір такі рускі, пра які разважаюць, у абарону якога выступаюць беларускія інтэлектуалы. Мітрапаліт Вениамін тут пры чым? Так, я вам скажу, што ёсць такі мультысусвет рускіх міроў, яны часам нават не перасекаюцца, існуюць паралельна. Той рускі мір, пра якіх ідзе гаворка, я магу пра гэта казаць за асобы таго, хто праводзіў гэтае мерапрыемства, гэта такі спадар Шчыпкоў, адзін з ідэолагаў сучаснай РПЦ і блізкі такі сябар, не ведаю, супрацоўнік патрыярха Кірыла. Гэта рускі
мір, які уяўляе сабе, што вот ёсць сучасная Расія з'яўляецца абаронцай гэтых традыцыйных каштоўнасцяў, якія з-за таго, што Захад ён у ім гэтай традыцыйнай каштоўнасці заняпалі, што там мігранты ходзяць, геі на парады свае ходзяць і гэтак далей, сем'і разбураюцца, пол становіцца канструктам і гэтак далей. І менавіта ад вось гэтага развіцця, скажем, мезаходняй цывілізацыі Расія павінна абараніць сваю цывілізацыйную прастору, у тым ліку Беларусь, Украіну, ну не толькі Казахстан, Молдова і гэтак далей, то бок вось гэтую праваслаўную цывілізацыю. Вось гэта такі рускі мір ёсць у галовах ягоных ідэолагаў. Вот і вайна тут безумоўна з'яўляецца вельмі важным інструментам абароны вось гэтай прасторы ад всякіх непатрэбстваў. Лепш вайна, чым геі. Вот можна так сфармуляваць лозунг гэтага рускага міру, які у Смаленску цяпер праводзіў сваю канферэнцыю. Але важна таксама адзначыць, што беларускія інтэлектуалы, безумоўна, у Беларусі вельмі шмат было людзей таксама звязаных з праваслаўем, якія казалі пра культурную еднасць беларускага народа з рускім і з украінскім народам, пра супольную гісторыю, пра нейкі супольны, магчыма, гістарычны шлях, а таксама пра супольную будучыню. Але я магу сказаць, што я вывучала гэтую супольнасць яшчэ з пачатку 2010-х гадоў, і магу сказаць, што вось гэтая беларуская супольнасць інтэлектуалаў, якія падзялялі ідэі рускага міру, яны ўсё ж такі вельмі часта казалі пра культурніцкія нейкія праекты, пра тое, што вельмі негатыўна ставіліся нават да саюзнай дзяржавы Расіі і Беларусі, да палітычнага вымярэння вось гэтых ідэяў рускага міру, і вельмі шмат інтэлектуалаў беларускіх, якія прыхільна ставіліся да вось гэтай еднасці там славянскіх ці усходнеславянскіх народаў, яны падтрымалі і ў 20-м годзе народ у сваім супрацьстаянні супраць няпраўды, супраць рэжыма. І вельмі многія з іх яны настойліва паўтаралі пра тое, што не, мы кажам не пра палітычныя праекты, не пра палітычную інтэграцыю, а пра духоўную, пра культурную, пра ўзаемнае супрацоўніцтва без праглынання, роўнае такое супрацоўніцтва, калі мы маглі б узбагачаць, як роднасныя культуры, роднасныя народы маглі б адзін аднаго ўзбагачаць. Але мы бачым, што цяпер вось гэтая вайна і вось гэты дыскурс гвалтоўнага рускага міра збудавана на гвалце, збудаванага на узвышэнні над іншымі цывілізацыямі, народамі, да, вось такі імперыялістычнага, каланіяльнага рускага міра. Гэты дыскурс вельмі істотна паўплываў і на такіх памяркоўных людзей, які раздзялялі вось гэтую канцэпцыю альбо неяк да яе прыналежалі, і многія з іх ужо не хочуць быць ідэнтыфікаваныя нават з рускім мірам. Многія разумеюць, што на іх ідэях, на іх вось такіх рамантычных ідэях, таму што падобныя ідэалогіі, яны вельмі часта маюць такі рамантычны характар, уяўленне пра нейкую там страчаную святую Русь, дзе людзі жылі ў міры, хадзілі святыя па вуліцах там ці па палях, маліліся, было шмат манастыроў, і ўсе такія радасныя бегалі па полі. Вось такі, ведаеце, з старажытных часоў, там хтосьці рыцараў узгадвае, як дамы, рыцары там і гэтак далей. Вот тут людзі узгадвалі гэтую дапетроўскую Русь, так званую, дапетроўскую. Это важна, што гэта была Русь тая старажытная, пра якую мы нічога не ведаем, з песняў і эпасаў. Вось, і яны разумеюць, што на іх вось гэтых пачуццях паразітуюць палітыканы, што іх вось гэты лепшыя пачуцці і такую памяць
жыцей святых, там, не ведаю, малітвы, вывучэнні нейкіх там дойлідства, не ведаю, старажытна-рускага. На іх просто прыселі вось гэтыя паразіты палітыканскія і спрабуюць на вось гэтых добрых светлых ідэях Святой Русі цяпер збудаваць такую ваяўнічую разбуральную ідэалогію, дзе мы не сябруем адзін з адным, як там часта говораць, мы на Святой Русі, там не было міжусобнай варожасці, мы там все сябравалі і разам абараняліся ад агульных ворагаў, якія хацелі нас былі жылі нейкія такой еднасці, але наадварот ужо, як, дарэчы, сказаў, часта гавораць і украінскія праваслаўныя, гэта грэх Каіна, да, што як бы па ідэі роднасныя народы, якія маглі жыць у міры, якія маглі дзяліць агульную там культурную прастору, ствараць нейкі агульны прадукт, паважаць адзін аднога, вось з-за таго, што хтосьці вырашае з гэтых народаў, да, там, умоўна кажучы, Расія гегемонію такую ўтварыць, дамінаваць над іншымі. Гэтая еднасць, яна прыходзіць у заняпад, і магчыма, што нават ніколі больш ідэя рускага такой еднасці, ну, бачыце, якісь ідэі еўрапейскай еднасці, хаця ідэя еўрапейскай еднасці, тое, як рабілі айцы, заснавальнікі Еўрапейскага Саюзу, еўрапейскую еднасць, і як рабіў Адольф Гітлер і Трэці рэйх, еўрапейскую еднасць, это две розныя еўрапейскія еднасці. Так магчыма, што вот этот русский мир патрыарха Кірыла і Владимира Путина, гэта якраз у параўнанні вот это такі Трэці рэйх 21 стагоддзя, калі прымусова насаджаць любоў да сябе, такая вот любімую не аддаюць, вось гэты гвалт, цывілізацыя збудаваная на гвалце, на ненавісці, на агрэсіі, на тым, каб прымусіць кагосьці цябе палюбіць. І я думаю, што на многія дзесяцігоддзі, а можа і назаўсёды, ніколі ўжо не адродзіцца вось гэтая пазітыўная ідэя рускага міру, там у нейкая рамантычная ідэя рускага міра, потому что для многих это настолько стало токсичным, что люди просто не хочуць яе больш выкарыстоўваць, і ніколі каб яна гучала і неяк асацыявалася з імі. Засталіся яшчэ тэмы, але, на жаль, Наталі трэба спяшацца, і так яна прасіла раней троху закончыць наш эфір, троху загаварыліся, таму не буду затрымліваць, хаця, конечно, хацеў бы яшчэ спытацца тое-сёе, але разумею, што час не трывае, таму развітваемся. Да, сабраць каментары, калі хтосьці каментуе на Ютубе, і до наступнага разу. Только давайте каментуйте что-небудзь такое пажорстче. Наталья любіць жорсткія такія пытанні, вострыя. Так что да, давайте, каб можна было разгарнуцца і дэбатаваць так конкретно, а не тое, что там пашорсткі альбо просто банальны троллінг які-небудзь. Да, я думаю, што пытанне пра рускі мір, бачыце, я тут трошки нетрадыцыйна выступіла пра ідэю рускага міра, спрабуючы патлумачыць усю складанасць узаемаадносінаў, і, магчыма, мяне можна у гэтым абвінаваціць і сказаць, што я вот такім чынам спрабую нейкі рускі мір тут прасоўваць і апраўдваць. Так што... Да, прыхавана, так, хітра так, вот, як Свята Елисаветинский монастырь. Дзякуй вялікім. Наталья Василевич, сустрэнемся праз тыдзень. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.